Прывітанне, шановныя сябры. Сёння мы паговорым пра кнігу Міколы Ярмаловіча «Па слядах аднаго міфа». Упершыню яна выйшла з друку ў 1989 годзе, і таму у гэтым годзе споўнілася 35 гадоў з яе першага выдання. Эта кніга доўга рыхтавалася. Мікола Ярмаловіч працаваў над ёй у бібліятэках. Ён збіраў матэрыялы для таго, каб выпрацаваць сваю ўласную канцэпцыю утварэння Вялікага княства Літоўскага, выпрацаваць не проста канцэпцыю, якая бы адпавядала ягоным поглядам, а тую канцэпцыю, якая бы грунтавалася на крыніцах. Ён пералапаціў вельмі шмат гістарычных крыніцаў, ён зрабіў найвялікшую працу крыніцазнаўчую. Гэта пры тым, што ён меў вельмі кепскі слабы зрок, і таму фізічна яму было вельмі складана, але унікліва, уедліва ён над гэтым працаваў. Дзесьці ў сярэдзіне 60-х гадоў ён пачаў працу над яе афармленнем. У канцы 60-х гадоў скончыў, і вось толькі ў канцы 80-х, а менавіта ў 1989 годзе гэта кніжка выйшла з друку. Ну і адразу зрабіла эфект выбуху інтэлектуальнага, паказвала, што сапраўды не ўсё так проста з той канцэпцыяй утварэння Вялікага княства Літоўскага, пра якую абсалютная большасць беларусаў чытала ў савецкіх падручніках. На пачатку трошкі паразмаўляем пра аўтара гэтай канцэпцыі. Мікола Іванович Ярмаловіч, ён нарадзіўся ў красавіку 1921 году на Койданаўшчыне, у вёсцы Новасёлкі. Ён быў чалавекам дапытлівым і абраў прафесійны шлях настаўніка беларускай мовы і літаратуры. Ён паступіў у Менскі педінстытут, 3 гады правучыўся, але пачалася вайна. У войска яго не забралі, таму што ён не праходзіў па здароўю, меў кепскі зрок, быў эвакуяваны ён у Мардоўскай АССР. Ён выкладаў расейскую мову, расейскую літаратуру. Па вяртанні ў Беларусь ён працягнуў навучанне, скончыў інстытут і паступіў у аспірантуру акадэмічную. Аднак там ён правучыўся толькі 1 год. Як ён сам успамінаў, яму даручылі тэму вобраз Сталіна ў беларускай літаратуры. І вось гэта тэма ў яго не пайшла, і такім чынам ён у аспірантуры не давучыўся. Пасля гэтага ён выкладаў у Маладэчынскім настаўніцкім інстытуце. Пэўны час загадваў кабінетам, метадычным кабінетам у Маладэчынскім інстытуце павышэння кваліфікацыі настаўнікаў. У 1957 годзе у 36 гадоў ён выйшаў на пенсію па стане здароўя у сувязі з пагаршэннем зроку. І вось з гэтага часу, 57 год, гэта пачатак хрушчоўскай адлігі, пачатак той эпохі, калі сапраўды стала магчымым больш свабоднае заняцце гуманітарнымі навукамі, ён пачынае самастойную даследчыцкую працу. Адным з вынікаў вось этой даследчыцкай працы стала вось кніга, пра якую мы сёння гаворым, пад назвай «Па слядах аднаго міфа». Сваю кнігу ён пачынае такім чынам, што ў гістарычнай літаратуры прынята лічыць, што пачатак Вялікаму княству Літоўскаму паклала заваёва Літвой Чорнай Русі. І кажа, што вось гэта менавіта падзея, яна паказана як такі пачатак узвелічэння менавіта літоўскай дзяржавы і утварэння вакол яе у будучыні вялікай дзяржавы пад назвай Вялікае княства Літоўскае. Ён увогуле вельмі цікавым спосабам зацікавіўся гісторыяй Беларусі. Сам Мікола Іванович, ён успамінаў, што яшчэ ў 2 класе ён прачытаў дзесьці ў падручніку пра тое, што Полацк з'яўляецца самым старажытным горадам Беларусі. Гэта быў 1928 год, яму было 7 гадоў, і вось гэта інфармацыя, што Полацк самы старажытны горад Беларусі, перавярнула яго свядомасць. Што значыць, мы маем старажытную гісторыю, што ў нас ёсць свае гарады, свае велічныя такія і значныя гістарычныя падзеі. І ён пачаў задумвацца над гісторыяй роднага краю. Гэты такі тэзіс, што Літва заваявала Чорную Русь, і гэта паклала пачатак Вялікаму княству Літоўскаму, прымусіла яго задумацца. А дзе ж была гэта Чорная Русь? Ці сустракаецца яна ў крыніцах? Дзе была Літва?
у якіх суадносінах яны знаходзяцца. І самае галоўнае, якое ж месца у гэтых падзеях займала Беларусь, беларускія землі. І вось усе гэтыя думкі, яны не проста віравалі ў ягонай галаве, а ён пачаў вывучаць гістарычную літаратуру. І знайшоў у працах украінскага гісторыка Міколы Дашкевіча пра заваёву Літвой рускіх земляў у гістарычных крыніцах няма ніякай інфармацыі. Гэта яго яшчэ больш узрушыла, завастрыла ягоную ўвагу, і ён пачаў дакопвацца. І што ён высветліў? На пачатку ён характарызаваў увогуле стан гістарыяграфіі. Што ў гістарыяграфіі, у прынцыпе, вось гэтым падзеям, якім жа чынам была заваявана вось Русь, это Чорная Русь, Літвой, фактычна няма ніякіх падрабязных апісанняў. Напрыклад, ён бярэ той факт, што ў 1959 годзе ў Маскве выйшла праца советского гісторыка Владимира Пашуты под назвай «Образование литовского государства». Ён кажа, што вось у гэтай працы толькі ёсць некалькі радкоў, прысвечанага самому працэсу заваявання Літвой Русі. І пры гэтым сам Пашута, які быў сур'ёзным даследчыкам, ён кажа, што магчыма, у будучыні гісторыкі знойдуць новыя крыніцы, якія пацвердзяць альбо абвергнуць гэтую канцэпцыю. Такім чынам, нават Пашута, які лічыўся класікам па даследаванні Вялікага княства Літоўскага, самых пачаткаў Вялікага княства Літоўскага, ён не быў упэўнены ў слушнасці сваёй жа канцэпцыі. То бок ён не быў упэўнены, што яе нельга зрушыць. Праца Міколы Ярмаловіча па слядах аднаго міфа, яна дзеліцца на 7 частак, вось 7 пунктаў такія, ён разбірае іх даволі падрабязна. І прадмоваю заключэнне спіс крыніцаў. Яна сама па сабе невялікая, дзесьці каля 100 старонак друкаваных, але разам з тым вельмі насычаная рознымі гістарычнымі адсылкамі, цытатамі і гэтак далей. Таму што пытанне было настолькі важнае, што фактычна кожны свой тэзіс, кожную сваю думку ён імкнуўся пацвердзіць альбо абвергнуць думкі тыя, якія ён лічыў неслушным на аснове крыніцаў. У асноўным гэта летапісы часоў старажытнай Русі, таксама вось лівонская рыфмаваная хроніка, таксама летапісы гістарычнай крыніцы часоў Вялікага княства Літоўскага, а ён таксама вывучаў гістарычныя крыніцы, створаныя ў маскоўскай дзяржаве, гістарычную літаратуру, і вось на гэтай аснове ён так ці інакш выбудоўваў, рэканструяваў працэс утварэння Вялікага княства Літоўскага. З чаго вынікае канцэпцыя, якая існавала ў савецкай навуцы? Яна вынікала з таго, што былі аслабленыя раздробленасцю, а пасля і тэўтонскай і мангольскай агрэсіяй рускія княствы, якія даволі лёгка падпарадкавала сабе Літва, балцкае племя, і вось гэта падзея паклала пачатак утварэння Вялікага княства Літоўскага. Ён пачынае ўсё разбіраць па частках. Першы раздзел ягонай кнігі ён называецца «На ўзроўні 16 стагоддзя». Ён прыйшоў да высновы, што гістарыяграфія, якая была у Савецкім Саюзе у 60-е, 70-е гады 20-го стагоддзя, яна, ў прынцыпе, карыстаецца тымі самымі тэзісамі, якія былі сфармаваны яшчэ ў 16 стагоддзі. У 16 стагоддзі пры гэтым ён дзеля аб'ектыўнасці ён параўноўвае два комплексы крыніцаў. Першы комплекс створаны ў маскоўскай дзяржаве, сказанне о князях владзімірскіх, там, дзе ёсць радавод вялікіх князёў літоўскіх. Ён казаў, што вось гэта хроніка, яна была створана яшчэ ў першай траціне 16 стагоддзя, калі ішла вострая барацьба паміж Вялікім княствам літоўскім і Вялікім княствам маскоўскім. І палітычная мэта стварэння вось гэтага сказання о князях владзімірскіх для Міколы Ярмаловіча была відавочная. Даказаць, што землі, якія знаходзяцца на ўсходняй мяжы маскоўскага княства і насельніцтва якіх вызнае праваслаўную веру, то бок сучасныя беларускія землі, яны гістарычна належаць да маскоўскай дзяржавы. Калі коратка пераказваць змест вось гэтага сказання адносна пачатку Вялікага княства Літоўскага, то маскоўскі аўтар піша, што ў час нашэсця Батыя, хана Батыя, нейкі нашчадак смаленскага князя з імем Віцянец, тут адразу адсылка да Вялікага князя літоўскага Віценя, вось гэты Віцянец, ён уцёк у Жамойць, менавіта такі тэрмін нажывае, і там пражыў каля 30 гадоў. Там ажаніўся з
жамойткай, яны вось утварылі такую сям'ю, аднак ён праз нейкі час быў забіты перуном, так вось піша, маланкай забіты, і на ягоны пасад заступіў ягоны конюх Гегеменік. Ну, адсылка да вялікага князя літоўскага Гедзіміна. І вось гэтаму гегеменіку маскоўскі князь Юрый Данілавіч, тут ужо ідзе змяшчэнне храналогіі, даручыў збор даніны на землях вось заходняй Русі. Маецца на ўвазе тэрыторыя сучаснай Беларусі. І вось ён збіраў гэту даніну, узмацняўся і такім чынам праз пэўны час падпарадкаваў сабе ўсю Беларусь. Вось такім чынам утварылася Вялікае княства Літоўскае. Такім чынам, тэзіс пра літоўскую заваёву, ён сфармаваўся такім чынам у гэтым сказанні о князях владзімірскіх, што са згоды, там, з дазволу вялікіх князёў маскоўскіх, жамойцкі князь, ён падпарадкаваў сабе ўсю заходнюю Русь. Ну, вось калі так казаць коротка, вось гэта значыць тое, што робяць князі маскоўскія, яны проста вяртаюць сабе вось гэтыя рускія землі. Аднак гэта не самае дзіўнае адбылося ў Вялікім княстве Літоўскім. Як піша Мікола Ярмаловіч, там утварылася два тыпы такіх крыніц. Першы — это беларуска-літоўскія летапісы, якія таксама створаны ў 16 стагоддзі, якія апісвалі гісторыю Вялікага княства Літоўскага, у тым ліку і пачатак яе. І другая — гэта хроніка Мацея Старыковскага. Он піша, што там таксама ёсць адсылка да першай траціны 13 стагоддзя, гэта значыць да мангольскае нашэсце, да хана Батыя того самага. Толькі што там па-іншаму гэта ўсё інтэрпрэтавана, але таксама інтэрпрэтавана ў тым сэнсе, што вось быў магутны жамойцкі князь Мантвіл, які даручыў свайму сыну Эрдзівілу заснаваць вось новы горад, і гэты новы горад стаў Новагрудкам. І вось гэты новы горад ён аб'яднаў вакол сябе ўсе балцкія і славянскія плямёны, падпарадкаваўшы іх, і такім чынам утварылася Вялікае княства Літоўскае. Што таксама ўскосна сведчыць пра літоўскую заваёву беларускіх земляў. Што пісаў Мікола Ярмаловіч? Ну, па-першае, хроніка Мацея Старыковскага, яна была напісана пад патранажам віленскага біскупа Гідройца. Гідройц быў прадстаўніком такой жамойцкай партыі ў Вялікім княстве Літоўскім, і ён імкнуўся вылучыць як мага больш аргументаў на тое, што Вялікае княства Літоўскае — гэта балцкая дзяржава, ну, прынамсі, на самым пачатку свайго існавання яе заснавалі літоўцы, балты, і якія падпарадкавалі сабе русінаў. Такім чынам, дзве гэтыя гістарычныя крыніцы 16 стагоддзя, адна створаная ў маскоўскай дзяржаве, другая ў Вялікім княстве Літоўскім, яны казалі вось пра гэту заваёву. Аднак вось ранейшыя крыніцы, больш раннія крыніцы, да якіх звяртаўся Мікола Ярмаловіч, пра ту заваёву нічога не кажуць. І ён пачаў тады разбіраць па частках. Ён пайшоў ад самага пачатку аб ова, як казалі у старажытнасці, і прыйшоў да высновы на аснове аналізу даследавання археолагаў, што на пачатку на тэрыторыі сучаснай Беларусі жылі балты. Была балцкі арэал, балцкі субстрат, як пазней казалі. І вось дзесьці ў 6-7 стагоддзях пасля нараджэння Хрыстовага на гэты балцкі арэал пачалі прыходзіць славяне. І пачалася славянская каланізацыя балцкага абсягу, вось балцкага арэалу. То бок славяне яны часткова асімілёвалі, часткова выціскалі балтаў з гэтай тэрыторыі. У выніку, што адбылося? На тэрыторыі, каланізаванай славянамі, засталіся толькі выспачкі балцкіх паселішчаў, ну, з больш-менш значнымі арэаламі. Аднак абсалютная большасць тэрыторыі Беларусі гэта ўжо была каланізавана славянамі. І вось ён піша, што утварылася полацкае княства, утварылася тураўскае княства, смаленскае княства. Аднак мы нічога не ведаем пра тое, што была ўтворана такая вось ранняя феадальная літоўская дзяржава. Ён кажа, што вось было племя Літва, гэта 1009 год. Клевенбургскі летапіс пра гэта кажа, у тых рэгіёнах Беларусі, дзе была славянская каланізацыя мацнейшай, там і хутчэй ішлі працэсы развіцця феадальнага грамадства. Ну, ён жыў у
Савецкім Саюзе і таму карыстаўся так у гэтым плане такой марксісцкай метадалогіі, так вось фармацыйнай, што быў рабаўладальніцкі лад, быў феадалізм, капіталізм, сацыялізм і так далей. Вот ён кажа пра гэты феадальны лад, што ў прынцыпе яно пацвярджаецца і гістарычнымі крыніцамі. Што адбывалася далей? Пасля таго, як працэсы афармлення дзяржаўнасці на тэрыторыі сучаснай Беларусі яны рушылі наперад, у полацкім княстве ўзнікае феадальная дробнасць ці раздробленасць. Паколькі полацкае княства яно даволі хутка развівалася, яно ўжо ў канцы 12 стагоддзя спыняецца гэты працэс і адбываецца працэс аб'яднання полацкіх князёў вакол верхоўнай улады, якая была ў самім Полацку. Ён прыводзіць шэраг доказаў, ён гэта ўсё аргументуе і такім чынам ён кажа, што ў прынцыпе раздробленасць у полацкім княстве яна была толькі прыкладна з пачатку 12 стагоддзя да 80-х гадоў 12 стагоддзя. Вось гэта дзесьці 80 гадоў адбываліся тыя працэсы, якія можна назваць гэтай раздробленасцю. Значыць, на момант утварэння Вялікага княства Літоўскага, а яно ўтварылася ў сярэдзіне 13 стагоддзя, феадальная раздробленасць ужо была пераадолена. Такім чынам, вось гэты аргумент, што былі аслабленыя вось беларускае княства і гэтак далей, ён не зусім працуе. Другі аргумент. Дзе знаходзілася вось гэта старажытная Літва? І ці можна яе атаясамляць з Літоўскай рэспублікай, якая існуе сёння. Вось тут ён піша такі даволі вялікі раздзел сваёй працы і паказвае, што вельмі часта аўтары яны атаясамлялі старажытную Літву, летапісную Літву, у працы Міколы Ярмаловіча гэта гучыць як сінонімы. Старажытная Літва, летапісная Літва, гістарычная Літва, гэта ўсё сінонімы. Так вось, старажытную Літву атаясамляе з Аўкштотай. Аўкштота – гэта тэрыторыя заселеная балцкім племем, якая знаходзілася на ўсходзе сучаснай Літоўскай рэспублікі і на паўночным захадзе сучаснай рэспублікі Беларусь. Вось на гэтым памежжы. Аднак ён прыводзіць шэраг такіх аргументаў, як тапанімікі, гідранімікі, так і летапісных звестак пра тое, што гэта не зусім дакладная лакалізацыя гістарычнай Літвы. Дакладная лакалізацыя яе паўднёвыя межы полацкага княства. Ён кажа, дзесьці па заходняй бярэзіне. Гэта заходнія межы менскага княства. Казаў, што з Менскам Літва была вельмі моцна звязана. Гэта паўночныя межы Турава-пінскай зямлі. І такім чынам ён кажа, што гістарычна Беларусь у 13 стагоддзі, у пачатку 13 стагоддзя яна складалася з шэрагу такіх рэгіёнаў. Першае гэта Вялікая полацкая зямля, уключаючы сюды і Менскае княства. Гэта Турава-пінская зямля, гэта Навагрудская зямля ці Новагародская, як ён піша. Новагародак ужо ў той час ён стаў даволі значным горадам, пра што мы трошкі пазней паговорым. І вось паміж імі якраз і знаходзілася гістарычная Літва. То бок гістарычная Літва яна знаходзілася ў межах сучаснай рэспублікі Беларусь. Побач з ёй знаходзіўся Наваградак, яна межавала з усімі гістарычнымі абласцямі Беларусі. І вось такі балцкі анклаў у сярэдзіне славянскага абшару, які меў паміж сабой самыя розныя дачыненні. І вось тут ён кажа яшчэ адзін момант вельмі важны. Гісторыкі пісалі, што беларускія княствы яны былі аслабленыя набегамі літоўцаў. Але калі ён пачынае разбіраць гістарычныя крыніцы і гістарычныя летапісы, ён піша, што набегі літоўцаў былі не зусім так прадстаўлены ў гістарыяграфіі, як яны былі ў рэчаіснасці. У якім сэнсе? У тым сэнсе, што па большасці сваёй полацкія князі яны наймалі літоўцаў для барацьбы з іншымі княствамі, са сваімі супернікамі. Напрыклад, для барацьбы са Смаленскам, для барацьбы з Новгарадам. Ён параўноўвае так, што прыкладна, калі казаць, што кіеўскія князі часта наймалі полаўцаў, качэўнікаў, якія жылі на поўдні кіеўскага княства для барацьбы са сваімі супернікамі з іншымі князямі, так і полацкія князі, не толькі полацкія, а іншыя беларускія князі, яны наймалі літоўцаў для барацьбы з супернікамі, што гэта было такое найманае войска у складзе
полацкіх дружынаў. Ён прыводзіць шэраг там такіх аргументаў, шэраг вельмі важных аргументаў. Ну, напрыклад, он кажа, што 1104 год князь Глеб Менскі, ён адбіўся ад кааліцыі украінскіх князёў толькі дзякуючы дапамозе літоўцаў, што верагодна, што літоўцы складалі значную частку ягонага войска, і ён вось адбіўся ад такой вялікай кааліцыі. І гэтак далей, гэта толькі адзін прыклад я прыводжу, але гэтых прыкладаў у кнізе Міколы Ярмаловіча сапраўды шмат. Такім чынам, ну, адносіны яны былі даволі такія цікавыя. З іншага боку, ён кажа, што полацкае княства яно імкнулася пастаянна каланізаваць тэрыторыі, заселеныя балтамі. Што значыць каланізаваць? Пранікнуць на іх тэрыторыю, пабудаваць свае фарпосты і нейкім чынам выкарыстоўваць іх эканамічна. Ну, іншымі словамі, збіраць даніну. І вось, калі полацкія сілы, купцы, дружыннікі, прадстаўнікі полацкай зямлі, у тым ліку святары, напрыклад, яны ішлі па рэках і рухаліся ўздоўж Двіны і ўздоўж Вяллі. І вось, калі яны рухаліся ўздоўж Вяллі, яны заснавалі Крывы горад альбо Крывіч горад, сучасная Вільня. І такім чынам, дзесьці ў 12 стагоддзі ўжо быў заснаваны вось гэты фарпост полацкага княства на Вяллі. Там таксама быў адзін з пунктаў каланізацыі, славянскай каланізацыі балцкіх земляў. То бок адбывалася шчыльнае ўзаемадзеянне славянаў і балтаў, балтаў і славянаў. Вельмі важны момант таксама мае пытанне назвы. Ён кажа, ну, сапраўды, калі мы кажам пра Вялікае княства літоўскае, то асноўнае гэта тое, што яно называлася менавіта літоўскае. Аднак гэта далёка не азначае, што гэта была выключна балцкая дзяржава. Чаму не азначае? Ну, ён прыводзіць прыклад Прусіі. Напрыклад, прусы — гэта балцкае племя, якое было вынішчана тэўтонскімі рыцарамі, але дзяржава, якая ўтварылася на месцы тэўтонскага ордэну, называлася Прусія. Насельнікі яе называліся прусакі. Прусія, прусакі, яны не былі балтамі, яны былі германцамі, немцамі. Такім чынам мы можам параўнаць і з назвай Літва, ліцвіны. Гэта назва, якая распаўсюджвалася таксама і на славянаў, таму што вось заходнебеларускія землі, яны лічыліся ліцвінскімі. Ён вельмі шмат прыводзіць такіх аргументаў, там, пачынаючы ад старажытнасці, заканчваючы там Адамам Міцкевічам і Якубам Коласам, у якіх адназначна, што Літва яна датычылася не толькі балцкага племя, але і славянскае насельніцтва. Таксама ён прыводзіць адзін вельмі цікавы аргумент. Ён кажа, што поўная назва старажытнай дзяржавы — Вялікае княства літоўскае, рускае і жамойцкае. Адпаведна, калі мы з сённяшніх пазіцыяў кажам, што рускае — гэта беларускае і украінскае, а літоўскае — гэта літоўскае, а жамойцкае — ну, гэта адзін з рэгіёнаў сучаснай Літоўскай рэспублікі. Але, кажа, калі звярнуцца да гістарычных крыніцаў, то мы убачым, што рускае — гэта датычылася толькі украінскіх земляў. Літоўская — гэта датычылася беларускіх земляў, а жамойцкая — гэта датычылася сучасных літоўскіх, ці, як ён піша, літувійскіх земляў. Таму што пасля Люблінскай уніі у тых гістарычных крыніцах, якія былі створаны на тэрыторыі Беларусі, Вялікае княства літоўскае, яно ўжо называецца Вялікае княства літоўскае і жамойцкае. Таму што рускія землі, вось гэта Кіеўшчына, Валынь, Падолле, яны былі захоплены Польшчай і адлучаны ад Вялікага княства літоўскага. Вось нават такі аргумент ён прыводзіць. Такім чынам, што назва Літва яна была замацавана за беларускімі землямі. Яна датычылася не толькі балцкага племя, але таксама і славянскіх абшараў, якія ёсць на тэрыторыі сучаснай Беларусі, на захадзе сучаснай Беларусі. Наступны момант быў таксама вельмі важны. Што ж адбылося менавіта вось з гэтай самай заваёвай? Ён кажа, што вельмі мала увагі надаюць Міндоўгу. Гістарычныя крыніцы 16 стагоддзя, пра якія я ўжо казаў, і вельмі мала ўвагі надаюць Навагрудку ці Новагародку, як піша Мікола Ярмаловіч. Чаму? Калі браць вось гэта гістарычная крыніца, то мы бачым, што Міндоўг ён быў даволі значнай фігурай сярэдзіны 13 стагоддзя. Мы бачым, што ён быў князем-перабежчыкам. Маецца на ўвазе, што ў Літве, у самой вось Літве, гістарычнай Літве, ён канфліктаваў з іншымі князямі, пацярпеў паразу і ўцёк
у Новагародак. Новагародак яго прыняў як князя і з дапамогай яго падпарадкаваў сабе гістарычную Літву. У той час Новагародак ён знаходзіўся пад васальнай залежнасцю ад галіцка-валынскага князя Данілы Романовича, ось знакаміты Даніла Галіцкі. Аб'яднанне, падпарадкаванне Міндоўгам Літвы і ўтварэнне такога буйнога дзяржаўнага цэнтру, яно спрычынілася да чаго? Яно спрычынілася да канфлікту з галіцка-валынскім княствам. Што галіцка-валынскія князі яны прэтэндавалі на гэту тэрыторыю і не маглі дапусціць утварэння альтэрнатыўнага цэнтра аб'яднання тых земляў, якія Даніла Романович лічыў сваімі. Таму пачалася вайна. Вось ён дэталёва апісвае вайну 1248-1254 гадоў. У гэтай вайне было 3 паходы галіцка-валынскіх войскаў разам з татарамі. Уже татары тады былі, мелі ўладу над украінскімі землямі і над расійскімі землямі. Дарэчы, ён кажа, што вось вельмі важны момант, што татары не мелі ніякай улады над беларускімі княствамі. Так вось гэтыя 3 паходы адбыліся, у якіх Міндоўг пацярпеў паразу і вымушаны быў падпісаць мірную дамову. Паводле гэтай мірнай дамовы ён пераставаў быць наваградскім князем. Ён заставаўся толькі адным з князёў Літвы. Але вельмі цікавы момант, што ў гэты час наваградскае княства ён перадаў свайму сыну Войшалку. І вось Войшалк, на думку Міколы Ярмаловіча, гэта ключавая фігура для ўтварэння Вялікае княства Літоўскае. Гэта не Міндоўг, але Войшалк. Адным з падзеяў той вайны 1248-1254 гадоў Мікола Ярмаловіч называе каранацыю Міндоўга, таму што ён апынуўся ў поўнай дыпламатычнай ізаляцыі. Супраць яго выступілі як паўднёвыя ворагі, як галіцка-валынскія князі, як татары, так і паўночныя ворагі, а менавіта таўтонскія рыцары. І каб разбіць гэты гаўрус, ён прымае каралеўскую карону ад папы рымскага і ахрышчваецца ў каталіцтва. Вось гэта адбылося ў 1253 годзе. Ён казаў, што вось гэты такі момант ён яшчэ не паклаў пачатак існавання Вялікага княства Літоўскага. Это быў сімвалічны момант, важны, але гэта не быў ключавы момант. Ключавы момант адбыўся пасля 1254 году. На пасад у Наваградку, а Наваградак гэта быў горад багаты, горад, у якім канцэнтраваліся як насельніцтва, так і гандаль рэгіянальны, таму што, як я ўжо казаў, і расійскія княствы, і украінскія, яны былі ў той ці іншай ступені разрабаваныя татарамі, і пачалося вялікае перасяленне. Перасяленцы, яны сяліліся далей вось ад гэтых татарскіх уплываў і абралі адным з сваіх цэнтраў перасялення менавіта Навагародак. Таму это быў горад такі заможны. Так вось у гэтым горадзе становіцца князем Войшалк. І Войшалк ён робіць абсалютна нечаканы крок. Па-першае, што ён выдае сваю сястру, а менавіта так у летапісе сваю родную сястру, це значыць дачку Міндоўга, ён выдае за сына Данілы Галіцкага Шварна Данілавіча. А наваградскае княства перадае ва ўладанне іншаму сыну Данілы Галіцкага Раману Данілавічу. Вось Раман Данілавіч, ён пацярпеў паразу ў барацьбе там за аўстрыйскую спадчыну, і вот ён стаў князем наваградскім, а сам Войшалк у гэты час ён сыходзіць у манастыр. І вельмі цікава, што будуе манастыр на мяжы наваградскага княства і Літвы. Мікола Ярмаловіч мяркуе, што з мэтай хрысціянізацыі Літвы, таму што Літва, это балцкае племя, доўгі час захоўвала паганства. Вось Войшалк мае намер каланізаваць Літву праз тое, што далучыць да хрысціянскай цывілізацыі. Зноў жа, слова каланізаваць, яно не мае таго значэння, якое датычнае 19 стагоддзя. Каланізаваць гэта значыць утварыць нейкія паселішчы, пасяленні, уступіць ва ўзаемадзеянне, а не тое, што там падпарадкаваць і прыгнятаць. І вось ён знаходзіцца ў гэтым манастыры, ён чалавек пабожны. Мікола Ярмаловіч нават піша, што ён быў рэлігійны фанатык Войшалка. Сваім лаўрышаўскім манастыры ён вядзе вельмі такое моцнае хрысціянскае жыццё. Таксама ён думае пра будучыню свайго княства, і ён рыхтуе рэванш. На пачатку перамаглі галіцка-валынскія князі, але пазней Войшалк рыхтуе адваяванне Наваградка і аб'яднанне яго з Літвой, падпарадкаванне іншых літоўскіх земляў і аднаўленне Вялікага княства Літоўскага. У той час адбываюцца вельмі такія драматычныя падзеі. 1263 год забіваюць Міндоўга.
Міндоўг быў забіты праз змову такога вось жамойцкага князя Траняты пры ўдзеле полацкага князя Таўцівіла. Вось асобная галіна, як у Полацк патрапляюць літоўскія князі. Зноў жа ён кажа, што калі ў Наваградак патрапіў Міндоўг, вось гэты балцкі князь, у Полацк патрапіў Таўцівіл, то гэта ішло такое ўзаемадзеянне. Вось гэтыя князі найміты, яны былі патрэбныя і Наваградку, і Полацку менавіта, каб далей прасоўваць свае інтарэсы на тэрыторыю, заселеную балтамі. Дык вось гіне Міндоўг. У гэты час праз год памірае Даніла Галіцкі ў 1264 годзе. І ў гэты час Войшалк выходзіць на гістарычную арэну. Рыхтуецца паўстанне ў Наваградку. Ён выганяе Рамана Данілавіча. Ён зноў падпарадкоўвае сабе Літву і прытым робіць гэта ў саюзе з пінянамі, як напісана, гэта значыць з Турава-пінскім княствам. Вось тут адзін вельмі важны момант, на якім засярожыў увагу Мікола Ярмаловіч, што Войшалк за гэты час ён уступіў у шчыльны саюз паміж Наваградкам і Турава-пінскім княствам. Такім чынам, ёсць вельмі выразны ягоны намер падпарадкаваць сабе балцкія землі, Нальшаны, Дзяволтву, і нават Жамойць у перспектыве, аб'яднаць іх з Літвой і адрадзіць Вялікае княства Літоўскае. Яно ўжо значна большай тэрыторыі. Пры гэтым ягоным саюзнікам становіцца Полацк, Тураў, Пінск, Наваградак. І вось на працягу 4 гадоў, з 1264 до 1268 году, калі Войшалк загінуў ад рук яшчэ аднаго сына Данілы Рамановича, Льва Данілавіча, вось за гэтыя 4 гады былі аб'яднаныя, падпарадкаваныя, так ці інакш, усе гэтыя 4 землі. 4 землі маецца на ўвазе балцкія землі, это значыць Літва, сама племя Літва, Нальшаны, Дзяволтва і Жамойць. Жамойць, вось Мікола Ярмаловіч, ён сумняецца, ці была цалкам падпарадкавана. І разам з тым гэта адбылося праз абсалютную кансалідацыю полацкай, Турава-пінскай і Навагрудскай земляў. Выснова якая? Што не утварэнне Вялікага княства Літоўскага паспрыяла кансалідацыі беларускіх земляў у адзін рэгіён, утварэнню беларускай народнасці, афармленню беларускай літаратурнай мовы, культуры і гэтак далей. Але наадварот, кансалідацыя беларускіх земляў, іхнае ўзаемадзеянне паміж сабой спрыяла таму, што утварылася Вялікае княства Літоўскае як дзяржава, дзе дамінуе славянскі элемент. Ён піша, што толькі гэта і адно гэта можа растлумачыць, чаму менавіта беларуская мова стала дзяржаўнай мовай у Вялікім княстве Літоўскім, а беларускі элемент стаў дамінуючым у Вялікім княстве Літоўскім. Вось што ён азначае у самым канцы сваёй кнігі. Зараз мы проста працытуем некаторыя з ягоных высноваў. Мікола Ярмаловіч піша: падсумоўваючы ўсё сказанае ў гэтай кнізе, мы прыходзім да наступных высноваў. Ніводная гістарычная крыніца не пацвярджае літоўскай заваёвы Чорнай Русі, ды і іншых беларускіх земляў, што нібыта паклала пачатак утварэнню Вялікага княства Літоўскага. Такое сцверджанне ўзнікла ў сярэдзіне 16 стагоддзя, каб ідэалагічна абгрунтаваць права Вялікага князя Літоўскага на беларускія землі, значная частка якіх тады была занята войскамі Івана Грознага. Праз кроніку Мацея Страйкоўскага гэтыя версіі перайшлі ў многія кнігі па гісторыі, а пазней была некрытычна прынятая шмат якімі даследчыкамі і, стаўшыся традыцыйнай, доўгі час не пераглядалася. Значнай перашкодай для аб'ектыўнага асвятлення працэсу ўтварэння Вялікага княства Літоўскага ёсць атаясамленне летапіснай Літвы з усходняй часткай сучаснай Літувы. Аднак гістарычныя сведчанні і тапаніміка паказваюць, што пад Літвой у 11-13 стагоддзях разумелася тэрыторыя верхняга панямоння, якая знаходзілася паміж Полацкай, Турава-пінскай і Новагародскай землямі, якая побач з імі з'яўлялася адным з гістарычных рэгіёнаў Беларусі. Менавіта яна і была далучана да Новагародка ў пачатку 50-х гадоў 13 стагоддзя літоўскім перабежчыкам Міндоўгам, а пасля ў 60-х гадах 13 стагоддзя канчаткова была далучана ягоным сынам Войшалкам.
Тое, што ўтварэнне вялікага княства літоўска суправаджалася заваёваю балцкіх земляў, Літвы, Нальшанаў, Дзяволтвы, знішчэннем і выгнаннем іх феадалаў, адхіляе пашыранае ў навуцы сцверджанне, што ўзнікненне гэтай дзяржавы дыктавалася іхнымі інтарэсамі. Паколькі ўтварэнне вялікага княства літоўскага было найперш вынікам эканамічнага, палітычнага і культурна-этнічнага збліжэння і аб'яднання беларускіх земляў, то гэты гістарычны працэс быў у інтарэсах беларускіх феадалаў, што і характарызуе гэтую дзяржаву найперш як беларускую. Таму становіцца зразумела, чаму вялікае княства літоўскае, рускае і жамойцкае мела ў сваёй аснове беларускі элемент. Вось так Мікола Ярмаловіч ён завяршае сваю кнігу. Гэта кніга была напісана у такім дыскусійным парадку. Ён дыскутаваў там з Пашутам, ён дыскутаваў там з іншымі гісторыкамі, дыскутаваў з падручнікамі па гісторыі БССР, якія ў той час былі. Яна выклікала такую вельмі цікавую рэакцыю, то бок казалі, што гэта даволі спрэчная канцэпцыя, ён перабольшвае, ён не ўлічвае тога, гэта і гэтак далей. Аднак эта канцэпцыя, яна трошкі змяніла фокус і адказала на вельмі важнае пытанне. У чым было гэта змяненне фокуса? У тым, што вялікае княства літоўскае мае непасрэднае дачыненне да беларускай гісторыі. Што гісторыю Беларусі без вялікага княства літоўскага немагчыма уявіць. І тое, што вялікае княства літоўскае гэта таксама і беларуская дзяржава, гэта аб'ектыўна прызнаецца усімі гісторыкамі на сённяшні момант. Хоць на той момант гэта было далёка невідавочна. І другі аспект гэта тое, што Мікола Ярмаловіч ён імкнуўся зрабіць так, каб паказаць беларусаў як суб'ект гісторыі. Таму што да таго часу фактычна беларускі народ выглядаў ці прадстаўляўся больш дакладна у якасці аб'екту. Што там нехта заваяваў, нехта падпарадкаваў, нехта асіміляваў і так далей. Але з працаў Міколы Ярмаловіча вынікае беларуская суб'ектнасць. Суб'ектнасць у тым сэнсе, што сам беларускі народ ён быў творцам сваёй гісторыі і нават быў заснавальнікам, прынамсі адным з заснавальнікаў ці галоўным заснавальнікам такой значнай у сусветным маштабе дзяржавы, як вялікае княства літоўскае. Гэта кніга пасля даходнага міфа, яна шмат разоў перавыдавалася, ёсць у электронным выглядзе. Сапраўды яна важная будзе для прачытання і сёння. Часам мы звяртаем увагу на тыя ці іншыя моманты больш падрабязна, менш падрабязна. Але дакладна мы можам сказаць, што працэс утварэння вялікага княства літоўскага, прапісаны Міколам Ярмаловічам, з'яўляецца падрабязным, навукова абгрунтаваным і цікавым для чытання. Некаторыя старонкі чытаюцца як гістарычны дэтэктыў. Паляванне на Міндоўга, хто там яго хацеў забіць, як, чаму, за што. Супярэчнасці і нават варожасць паміж Міндоўгам і Войшалкам. У летапісах там знаходзіць радкі, што Міндоўг як бацька і Войшалк як сын, яны не былі такімі саюзнікамі палітычнымі. Наадварот, іх мелі розныя бачанні і нават асабіста, хутчэй за ўсё, яны варагавалі. Нейкія аспекты ўзаемаадносіны полацкага і менскага княстваў і гэтак далей. Вельмі добрая мова. Як літаратуразнаўца, ён вельмі добра валодае беларускай літаратурнай мовай. Ён валодаў вялікім лексічным запасам. І сапраўды гэтая кніга, яна паўплывала на ўсю гістарыяграфію нашу. Абсалютная большасць нашых і акадэмічных выданняў па гісторыі Беларусі, яны, прынамсі, улічваюць, калі не папіраюцца, то улічваюць і ў значнай ступені карыстаюцца той канцэпцыяй, якую выпрацаваў Мікола Ярмаловіч, выпрацаваў у складаных умовах. Я нагадаю, што ён шмат гадоў проста з маладэчна ездзіў у Менск на электрычцы. Добра, калі электрычку пусцілі, гэта 60-е гады, 70-е. Ён сядзеў у нацыянальнай бібліятэцы, ён вывучаў гэта летапісы, кронікі, маючы вельмі слабы зрок. Марудна працуючы проста, чалавек са слабым зрокам не можа хутка прачытаць, але ён дасканала імкнуўся правесці аналіз не толькі гістарычны, але лінгвістычны аналіз, як і лінгвіст, ён меў гэтыя неабходны інструментарый да гэтага.
І ўрэшце рэшт мы можам сказаць дакладна, што Мікола Ярмаловіч зрабіў такі навуковы подзвіг. Без ягоных працаў, без ягонага падзвіжніцтва, нагадаю, што гэта не была нейкім праектам ці тэмай, за якую ён атрымліваў грошы. Яго была пенсія па інваліднасці, але ён працаваў для таго, каб запоўніць вось гэты прагал, запоўніць белую пляму беларускай гістарыяграфіі. Вось гэты навуковы подзвіг ён дае магчымасць нам па-іншаму разумець адказ на пытанне, хто ж такія беларусы. Адказ он палягае ў тым, што мы ёсць нашчадкамі, прынамсі аднымі з нашчадкаў вялікага княства літоўскага. І вось у гэтым гістарычная заслуга кнігі па слядах аднаго міфа. Дзякуй за ўвагу.